Восень, асабліва яе пачатак, месяц верасень, гэта найлепшы час для падарожжаў па Беларусі. Вас чакае бясконцае мноства беларускіх паркаў, якія звычайна атачаюць старыя шляхецкія сядзібы, у якіх, у сваю чаргу, размешчаны цудоўныя беларускія музеі. Калі ж вы бачыце, што дзень абяцае быць сонечным, то я рэкамендую палюбавацца на нашае прыроднае багацце. Верасень, асабліва яго канец, гэта лепшы час для фестывалю жураўлі і журавіны, які адбываецца на Міёршчыне. Калі дзесяткі тысяч журавоў на сваім шляху ў вырай у Афрыку спыняюцца на балоце Ельня, гэта адно з буйнейшых балотаў на тэрыторыі Еўропы, і далей мігруюць у Афрыку. Альбо вас чакаюць альмянскія балоты на поўдні Беларусі. Таксама у нас зараз было сухое лета, яны сушэйшыя, паколькі было мала дажджоў, вы зможаце лёгка па іх павандраваць. Калі вы адчуваеце сябе ўнутры гарачым чалавекам і нейкія восеньскія халады, халодныя ночы для вас не абмежаванне, то ў Беларусі, як вы ведаеце, 20 тысяч рэк, 10 тысяч азёр і бясконцае мноства крынічак, многія з якіх маюць не толькі прыродную, але і культурную гістарычную вартасць. Хочаце больш вады, хочаце вадаспадаў, на той жа Мёршчыне знаходзіцца адзіны на Беларусі прыродны вадапад. Сапраўдны, нерукатворны, гэта не плаціна. Можна акунуцца. Там жа на Віцебшчыне ёсць адзіная на Беларусі прыродная пячора. Яна, можа, не вельмі глыбока, але тым не менш гэта пячора. Хочаце ўзысці на гару, палюбавацца чыстым восеньскім паветрам, такім вялікім небам. Гара Лысая, гара Дзяржынская, нашы найвышэйшыя кропкі таксама чакаюць вас.